Як беларускія сілавікі нелегальна зараблялі на бізнесменах? Аб чым даведзеныя да роспачы людзі просяць Лукашэнку, а таксама што вядома пра напад на медыкаў у Мінску? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Новыя падрабязнасці гучнай справы ДФР. Днямі стала вядома, што КДБ затрымаў каля 20 афіцэраў дэпартамента фінансавых расследаванняў. Цяпер жа адкрыліся вельмі цікавыя абставіны гэтай маштабнай справы аб карупцыі. Аказваецца, што начальнікі мінскага ДФР падстаўлялі сваіх малодшых афіцэраў у мудрагелістай схеме па крымінальным узбагачэнні. І рабілася гэта так. Інспекцыя міністэрства па падатках і зборах планава правярае нейкае прадпрыемства на прадмет сплаты падаткаў. Але калі гэта фірма з вялікімі абаротамі, а падаткавікам лянотна самім усё лічыць, то яны могуць перадаць праверку ў ДФР, і закон гэта дазваляе. Тады ўжо ДФР вызначае, ці ухілялася кампанія ад сплаты падаткаў. І вось тут пачынаўся схематоз. Начальнікі мінскага ДФР у такой сітуацыі пасылалі праводзіць праверку сваіх маладых супрацоўнікаў, даўшы ім папярэдні інструктаж. Па факце атрымлівалася так. Лейтэнанты і старшыя лейтэнанты арыштоўвалі рахункі такой кампаніі, дакладна ведаючы, што ў яе ўсё чыста і што праверка скончыцца без завядзення крымінальнай справы. Пасля гэтая моладзь ДФР рабіла ўласніку бізнесу прапанову за грошы зняць арышт з рахункаў і скончыць праверку без наступстваў. Выстаўленыя бізнесменам рахункі складалі некалькі дзясяткаў тысяч даляраў. Звычайна яны аплачваліся, але знайшоўся чалавек, якому здаліся нахабствам апетыты нейкіх там лейтэнантаў. Ён быў упэўнены, што па ўсіх франтах чысты, і пайшоў з заявай у КДБ. Лейтэнантаў пабралі. Яны сталі прызнавацца. Так выйшлі на тых, хто іх накіроўваў і хацеў імі прыкрыцца, прымаючы па факце асноўную частку адкупных. Прасцей кажучы, на вышэйшых па званні афіцэраў ДФР. І цікава, чым скончыцца гэтая гісторыя, бо такія фокусы хутчэй за ўсё кваліфікуюць як хабар, здзейснены і арганізаваны групай і асобамі ў адказным становішчы. Пакаранне за такое вельмі сур'ёзнае, аж да 15 гадоў калоніі. Таксама цікава, ці не адаб'ецца гэтая гісторыя на кар'еры новага беларускага пасла Ігора Маршалава, бо яго дыпламатычная кар'ера пачалася зусім недаўна, а канкрэтней у лістападзе 23-го года. А да таго, якраз Маршалаў і кіраваў ДФР. 3 месяцы таму яго знялі і адправілі паслом у Зімбабве. Гэта вельмі важны і тонкі накірунак для Лукашэнкі. А цяпер у былым ведамстве Маршалава такі маштабны скандал. Таму падобна, што гэта яшчэ далёка не канец гісторыі, так што працягваем сачыць за справай і збіраць новую інфармацыю. Шакуючая гісторыя здарылася на выходных у Мінску. На фельчараў хуткай дапамогі напаў мужчына сякерай. У гэтую суботу спецыяльная брыгада, якая займаецца людзьмі з псіхічнымі парушэннямі, прыехала на выклік. Трэба было шпіталізаваць 33-гадовага мужчыну. Яго менш за 4 дні таму выпісалі з бальніцы, але лепш не стала, і бацька хворага пазваніў у хуткую дапамогу. Двое медыкаў зайшлі ў кватэру і ўбачылі пацыента, які ляжаў на канапе. Яны папрасілі мужчыну адзецца, устаць і прайсці з імі. І тут пачалося. Старэйшы фельчар на хвілінку адвярнуўся, і ў гэты момант пацыент напаў на яго калегу, а пасля хворы мужчына пачаў біць сякерай і старэйшага медыка. Агулам фельчары атрымалі не менш за 20 удараў сякерай па галавах і тварах. На крыкі прыбег бацька пацыента. Ён змог выбіць зброю з рук сына і паваліць таго на падлогу. Параненыя медыкі выбеглі з хаты на вуліцу. Там іх убачыў кіроўца хуткай і выклікаў міліцыю. На месца прыехалі сілавікі і яшчэ адна брыгада дактароў. Агрэсіўнага пацыента спачатку адвезлі ў райаддзел міліцыі, а пасля транспартавалі ў РНПЦ псіхічнага здароўя. Пазней на яго завялі крыміналку за замах на забойства, а параненых медыкаў забралі ў бальніцу. Абодва жывыя, але іх стан ацэньваюць як сярэдняй ступені цяжкасці. Цяпер пацярпелыя лечацца ў аддзяленні нейрахірургіі. Бяда, скандал і зварот да Лукашэнкі. Работніцы мінскага рыбакансервнага камбіната не атрымліваюць зарплату ажно 5 месяцаў. Цяпер яны не вытрымалі і запісалі відэазварот да Лукашэнкі. Жанчыны кажуць, што ім не плацяць аж з верасня, і цяпер людзям няма чым плаціць за кватэры і нават не хапае на кавалак хлеба. Некаторыя ўжо пачалі насіць у ламбард свае ўпрыгожванні, каб атрымаць хоць якую капейку. Работніцы расказалі, што раней скардзіліся ў пракуратуру і пісалі ліст на імя Лукашэнкі, але
выніку ніякага не было. Прычым звольніцца яны таксама не могуць. Начальство пагражае, што ў такім выпадку жанчынам увогуле нічога не выплацяць. Гэты зварот ужо сабраў у соцсетках больш за 500 000 праглядаў. Адразу скінуліся і чыноўнікі. Яны падкрэслілі, што гэта прыватнае, а не дзяржаўнае прадпрыемства. Маўляў, улады тут ні пры чым. Чыноўнікі запэўніваюць, што сітуацыя на кантролі і хутка ўсё вырашыцца. Але просто ў суботу у адміністрацыі Кастрычніцкага района Мінска прайшла экстранная нарада па гэтай гісторыі. І вынікам яе пакуль што стала пакаяльнае відэа дырэктара прадпрыемства. Организации приносят свои извинения за то, что образовалась такая ситуация с задержкой заработной платы. Мы предпринимаем все меры для того, чтобы в ближайшее время эту задолженность в полном объеме погасить перед людьми. І яшчэ адзін зварот да Лукашэнкі. Пенсіянерка просіць у яго дапамогі і пагражае мясцовым уладам пікетам. Любоў Ермалаева з-пад Гомеля запісала эмацыйны відэазварот да Лукашэнкі. Яна скардзіцца на кепскую ваду ў калодзежы і просіць разабрацца. Вы все время говорите, Александр Григорьевич, что красную линию перейти нельзя. Власти наши перешли красную линию, и синюю, и зеленую перешли линию. Точка кипения. Точка кипения уже пройдена. Прычым спадарыня Ермалаева не проста просіць дапамогі. Яна і сама гатовая да рашучых дзеянняў. Пенсіянерка абяцае, што выйдзе самаробным плакатам да гомельскага аблвыканкама. Маўляў, можа тады хоць нешта зменіцца. Праўда, пасля такога ў жыцці жанчыны можа з'явіцца не менш, а яшчэ больш праблем. Скандал з расійскімі хакеістамі ў Мінску. Гульцы моладзевай зборнай Расіі прайгралі беларусам з лікам 6-5 і пакрыўдзіліся. Яны не сталі браць прызы, а проста пакідалі іх пад нагамі лукашэнкаўскага фаварыта Дмітрыя Баскава, які і ўручаў узнагароды. Расіяне палічылі, што прайгралі праз кепскае судзейства. І скончылася тым, што пасля гульні абурацца паводзінамі гасцей пачаў ужо Баскаў, і ў выніку ад імя расійскіх хакеістаў былі апублікаваныя афіцыйныя выбачэнні перад беларусамі. Калі уважліва чытаць дзяржаўныя навіны, то можна заўважыць, як там выпадкова кажуць праўду. Канал «Беларусь» з амкадам звярнуў увагу на публікацыю полацкай раёнкі. Там у тэкст пра чарговыя пасяджэнні прабраліся сапраўдныя маштабы праблемы з медыцынскімі кадрамі. Аказалася, што мясцовая бальніца укамплектаваная медыкамі ўсяго толькі на 62%, то бок не хапае траціны ад патрэбнай колькасці работнікаў. У выніку закрываць такія праблемы даводзіцца тымі медыкамі, якія засталіся. Прасцей кажучы, іх прымушаюць браць больш працоўных зменаў. Кадравая бяда ў медыцыне апошнім часам стаіць вельмі востра, і гэта прызнаюць нават улады. Але ж пра прычыны такой сітуацыі лукашэнкаўцы сарамліва маўчаць. Між тым, магчыма, у недахопе медыкаў вінаватая не толькі вайна і рэпрэсіі, а яшчэ і здзеклівае стаўленне да беларускіх бюджэтнікаў, якіх чыноўнікі лічаць кімсьці кшталту сваіх прыгонных. І акрамя лячэння людзей альбо вучобы, медыкі вымушаныя быць яшчэ і бясплатнымі акцёрамі ў праўладных агітах. Вось некалькі прыкладаў толькі за апошнія дні. Беларускі дзяржаўны медкаледж прымусіў вучняў здымацца ў відэа і рэкламаваць пастановачныя дэпутацкія выбары. А ў Гомелі студэнтаў-медыкаў сагналі фатаграфавацца ў выглядзе гіганцкай чырвона-зялёнай галачкі. Ну і крыху пра дэпутацкія выбары. Моладзевы блок параўнаў выступы кандыдатаў у дэпутаты ад кішэнай псеўдаапазіцыйнай ліберальна-дэмакратычнай партыі. Калі што, гэта тая, дзе верхаводзіць Олег Гайдукевіч. І аказалася, што тэкст прамоваў для кандыдатаў з розных рэгіёнаў зроблены як пад капірку. Паглядзіце самі, як гэта выглядае. Девиз ЛДПБ «Свобода, патриотизм, закон». Мы говорим, любая цветная революция – это зло. Поддерживаем законодательные инициативы по борьбе с преступностью. И выступаем за поддержку наших силовых структур. Мы всегда боремся за недопустимость искажений и переписывания нашей истории. Особенно это касается попыток переписывать историю Великой Отечественной войны и вклад советского народа в Великую Победу. Всегда поддерживала и будет поддерживать Беларусь. Сильная армия, это мир в стране.
Затрымалі яшчэ аднаго буйнога лукашэнкаўскага начальніка. Гаворка пра дырэктара прадпрыемства «Гараўтамост» Паўла Важніка. Па інфармацыі Еўрарадыё, у яго доме і на працы прайшлі ператрусы. Прычына – атрымання хабару. Сілавікі і прапагандысты пакуль нічога не кажуць пра затрыманне Важніка, але ж у прыёмнай «Гараўтамоста» адказваюць так: дырэктара на працы няма і больш не будзе. Тут нагадаем, што «Гараўтамост» прагрымеў на ўсю Беларусь зімою 22-го года, калі ў цэнтры Мінска на Нямізе абрынуўся пралёт моста. Яго пасля гэтага доўга рамантавалі, а крайнім у гісторыі стаў намеснік дырэктара Мікалай Дзядзюля. Яго асудзілі на 5 гадоў хатняй хіміі і выставілі дзікую суму кампенсацыі. Дзядзюля мусіць сплаціць аж 2 мільёны 300 тысяч рублёў. Тым часам Лукашенка знайшоў новых сяброў. Ён афіцыйна павіншаваў прэзідэнта Ірана 45-годдзям перамогі ісламскай рэвалюцыі. Таксама Лукашенка выказаў спадзяванні на стратэгічнае партнёрства Беларусі і Ірана. І вось цытата з яго віншавання. За мінулы перыяд іранскі народ зацвердзіў права рухацца па самастойна выбраным шляху развіцця. Канец цытаты. Тут Лукашенка знайшоў сабе годны прыклад, бо Іран, як і Беларусь, гэта дзяржава, дзе ўладу апошнімі дзесяцігоддзямі моцна ўтрымлівае жорсткі рэжым. Іран знаходзіцца пад масавымі заходнімі санкцыямі. Там таксама існуе цэнзура, рэпрэсіі супраць нязгодных з рэжымам, а заходняя культура і каштоўнасці лічацца варожымі. Толькі калі ў Іране гэта ўсё будуецца на рэлігіі, то ў Беларусі на ўласных густах Лукашэнкі і яго настальгіі па СССР. Перафразуючы вядомую прымаўку: «Скажы мне, хто твой стратэгічны партнёр, і я скажу, хто ты». У Брэскай вобласці небяспечная хвароба. Там зафіксаваная ўспышка адру. На дадзены момант захварэла аж 185 чалавек. Асноўная праблема ў адсутнасці прышчэпак у дзяцей і моладзі. У нас в основном болеют это молодые люди, дети от 7 лет и взрослые до 30. Это более 70%, это вот именно этот возраст. И более 80% всех заболевших, они не привиты против кори. Заболеваемость и дальнейшее распространение инфекции связано с тем, что основное число заболевших – это лица, которые относятся к религиозным общинам, которые по своим религиозным убеждениям не прививаются против кори. Там многодетные семьи, в одной семье по 5, по 7, даже по 10 более детей. Поэтому такое и большое число заболевших корью у нас и отмечается. Вось такія навіны панядзелка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра!